Шчыра вітаю, дарагія сябры, з вами Андрей Хаданович, мадэратар перакладчыцкай майстэрні. Ужо другі занятак недаўна адбыўся, і вось вам кароткая справаздача пра найважнейшае. Размаўлялі мы з калегамі-сябрамі пра межы дапушчальнасці ўмяшальніцтва перакладчыка ў тэкст. Груба кажучы, што дазволена і чаго аж ніяк не дазволена перакладчыку ці перакладчыцы. Размаўлялі на цудоўным матэрыяле любоўнай паэзіі розных эпохаў, габрэйскай любоўнай паэзіі мовы іўрыт і мовы ідыш. Кансультантам, спецыяльна запрошаным госцям, выступіў бліскучы рэдактар-выдавец, перакладчык Сергей Шупа. А яшчэ як пражанін ён дапамагаў разбіраць пераклады сучаснай чэшскай паэзіі, што рабілі удзельніцы нашай майстэрні. Сергей Шупа даўно і плённа прапагандуе, перакладае нашага яўрэйскага паэта Мойшы Кульбака. І мы размаўлялі пра любоўны фрагмент культавай паэмы «Райсан» ці «Беларусь». Фрагмент «Настасся». Любоў мезальянс між яўрэем і гойкаю, беларускаю Насцю. І што з ім некалі зрабіла савецкая беларуская паэзія, савецкі беларускі пераклад. Версія Езэпа Семежона, якая нагадвае старыя савецкія анекдоты пра тое, што, атрымліваючы замову, выканаўцы не заўсёды чыталі арыгінал. Часам з другой ці трэцяй рукі, з другой, трэцяй крыніцы мелі ўяўленне пра арыгінальны тэкст. Мяркуйце самі. Вельмі прыгожа, але ж нічога агульнага з тым, пра што вялося ў Кульбака. Беларусь яшчэ Бог сцярог, хоць і доля ў яе Макарава, бо ў бясхлебіцу уздоўж дарог яе шчы і баршчы, яе варыва. Сябры, калегі, нічога пра бядотную долю і голад у арыгінале, прынамсі на паверхні, не вядзецца. Ані шчоў, ані баршчоў. Гераіня Настасся збірае зялёнае шчаўе для свайго таты Антошы. Паслухайце арыгінал у выкананні Сергея Шупы. Настасья. Настасья hat Stavia geklieben beim Seid von die Steschkes, a Mahlzeit zu machen Antoschen, ihr Taten dem Alten. Sie reißen gebencht mit der horigen Stavia-Karten, mit Jodles wie Pelzen und Robben wie die Holoweschkes. А вось як гэтая страфа гучыць у маім перастварэнні, перастварэнне не было б без грунтоўнай дапамогі згаданага Сергея Шупы. Настасья збірала зялёнае шчаўе ля сцежкі. Хацела абед згатаваць свайму тату Антошу. Хвала Беларусі за свежага шчаўя раскошу, за футра ялінаў, за чорных гракоў галавешкі. Альбо канец таго самага верша слухаем версію Семежона. Ах, прыгоды юнацтва, залёты юначыя, пацалункі, як хустка з плячэй, і ў шчаслівых спатканні да хмелю гарачыя, і ў няшчасных яшчэ гарачэй. Добры любоўны верш, але менавіта верш. Гістарычная несправедлівасць, што пад ім не стаіць імя аўтара. Каб Езэп Семежон аформіў гэта як уласны верш і, можа быць, паставіў эпіграф з Мойшы Кульбака, усё было б абгрунтавана. Але глядзіце, пра што вялося. Абняў шырачэзнымі лапамі ўсё яе цела, цылуючы ў смуглую шыю пяшчотна і чула. Яна ж толькі ціхенька ўсхліпнула і затрымцела, а потым мацней і мацней да грудзей яго льнула. Пагадзіцеся, ніякага параўнання спатканняў шчаслівых і спатканняў нешчасных. Усё гэта фантазія перакладчыка на маргінезе перакладу.
А вось нашмат больш старажытнейшы кавалак культуры, самая кароткая, але, магчыма, самая загадкавая, і шматкроць інтэрпрэтаваная кніга Бібліі, частка Танаху ў яўрэйскай традыцыі, частка Старога Запавету ў хрысціянскай, песня песняў, альбо найвышэйшая песня Саламонава, фрагмент 8 раздзелу ці 8 песні. Паслухайце, як наўздагон сінадальным версіям перакладае Васіль Сёмуха у сваім вядомым, прыгожым, не безмоўных і стылістычных знаходах, але не з арыгіналу зробленым перакладзе. 2-4 верш. «Привела б я цябе з сабою ў дом мацеркі роднай маёй. Ты вучыў бы мяне, я ж паіла б цябе духмяным віном і сокам з маіх гранатаў. Яго левая пад маёй галавою, а правой рукою мяне абдымае. Заклинаю вас, иерусалимские дочки, не будете, не турбуйте каханай, пакуль не прачнецца сама». Альбо тое самае у вершаваным, месцамі рыфмаваным, вольным перастварэнні народнага паэта Рыгора Барадуліна. «Павела б я цябе, прывела б да матулі маёй у дом, я паіла б цябе пахучым віном, яблыкаў маіх гранатавым сокам, каб п'янеў няўрокам. На лявіцы ягоная галава моя, а правіца бяссонная мяне абдымае. Заклинаю вас, дочки иерусалимские, не будите, не турбуйте каханую самой лагодай прыспаную». Дзве рэчы, пра якія варта сказаць. Усе перакладчыкі як бы не святыя і робяць памылкі, але нават святыя робяць памылкі, што ўжо нам простым смяротным. Наш небесны патрон, наш усіх перакладчыкаў, святы Геранім, працуючы над тым, што потым зробіцца вульгатай, перакладам Бібліі на лацінскую мову, памылкова прачытаў кансанантнае пісьмо, памыліўшыся між двума аднакарэннымі словамі. І вось мы маем каханую, не будзіце каханую. Вельмі зразумелы любоўны вобраз, але у арыгінале давайте пачытаем Сергея Шупу, які па-беларуску наблізіў нам гэты арыгінал. «Павела б я цябе і прывела у дом маці маёй, каб вучыў ты мяне, а я паіла цябе віном духмяным, сокам гранату майго. Яго левая рука пад маёй галавой, правая абдымае мяне. Заклинаю вас, дочки иерусалимские, на что будете, на что обуджаете каханне, пакуль само не пожадаем». Адчуваеце розніцу? Не будзіце каханую, якая заснула там на руках свайго каханка, альбо не будзіце кахання, пакуль яно само не прачнецца. І прасцей, і глыбей, пагадзіцеся. Ну і асобная размова пра перакладчыцкія інтэрпрэтацыі эратызму. У прынцыпе, з гранату кожны здагадаецца, пра што вядзецца, але глядзіце, як у Сёмухі з сінадальным следам гэтых гранат набывае множны лік сокам маіх гранатаў. Нічога не агучваю, просто слухайце сваю фантазію. Альбо Рыгор Барадулін наўздагон, каб сумневаў не заставалася, пра што вядзецца. Яблыкаў маіх гранатавым сокам. Чытаем у больш дакладным перакладзе. «Я паіла цябе віном духмяным, сокам гранату майго». Вось так у адзіночным ліку, по-моему, яшчэ мацней і яшчэ эратычней. Што ж да чэшскіх перакладаў удзельніц майстэрні, якія мы абгаворвалі, Паліна прадставіла некалькі адразу чэшскіх аўтараў, дыяпазон ад класіка канца 19 стагоддзя да сучасных паэтаў, і як найчасцей бывае, найбольш дроваў было наламана ў сувязі з класічнай формай, калі
перакладчыца шукае рыфму, і часам дзеля гэтага відазмяняецца рытм, змяняецца стылістыка, і змены гэтыя не заўсёды на карысць тэксту. Так што пасля шэрагу заўвагаў пераклад адправіўся на дапрацоўку на пісьмовы стол перакладчыцы. Таму я дазволю сабе працытаваць іншае. Верлібр, які сёння ўжо можна спакойна друкаваць, сучасны аўтар Ян Цесна-Глідак у перастварэнні Паліны. Вясна прыйдзе і выратуе нас. Хутка будзе зноў вясна, і ўсё будзе па-іншаму, альбо прынамсі будзе інакш выглядаць. Пойдзем разам на трамвай, у кедах, на сухім ходніку гуляць, каменьчыкам у футбол, прымружваць вочы ад святла, усміхацца і казаць, што ўжо вясна, што нарэшце зноў вясна. А Лусіная Маскалюнец уже вядомая сяму таму, як маладая паэтка прадставіла сучасную аўтарку, якая балансуе паміж некалькімі культурамі. Полька Зофія Балдыга паспрабавала напісаць кнігу па-чэску, і вось некалькі вершаў прадставіла на майстэрні Лусінэ. І ёсць чым хваліцца, ёсць што паказваць, але і было да чаго прычапіцца. Ёсць рэчы, якія трэба запомніць рукам, чытаем. Пералік знаходак і стратаў упісаны ў далоні. І далей. Простая гісторыя, звычайная развязка. Кожная генерацыя ў гэтай частцы свету пачынае ў нулявым пункце. Пагадзіцеся, ёсць рэчы, якія трэба запомніць рукам. Ёсць рэчы, якія трэба запомніць рукамі. І тэкст пачынае як бы працаваць на дотык. Кожная генерацыя ў гэтай частцы свету. Найзвычайнейшае, але і наймацнейшае паэтычна слова ў беларускай пакаленне. Кожнае пакаленне ў гэтай частцы свету пачынае з нуля. Усё ў вершы пачынае працаваць і становіцца на свае месцы. Хочаш нешта напрыканцы, гэта ў завяршэнні таго ж верлібра, хочаш нешта напрыканцы, тыя акопы ўжо былі да нас. Акопы і паднос закусак. Адзін штрышок, які варта было б зрабіць, бо паднос можа ўспрымацца не толькі як таца, як прадмет з закускамі, але як ад дзеяслоўнае ўтварэнне працэс. Лёгка гэтую дуаль здымаем, акопы і паднос з закускамі. У меру сумна, іранічна, па-філасофску завяршаецца верш. Ну і на прыканцы нашай размовы цалкам яшчэ адна версія разгаварыць мову. Не ездзіць з ёй праз мяжу, але паўз яе. Тым ранкам мы замест вітанняў перакінуліся канчаткамі. Трымацца правілаў, урэшце пытанне добрага густу, казаў ты, перад тым, як скаціцца па светлавым схіле. З нецярплівасцю чакаю вынікаў гэтага разбору інтэрнэт-публікацыі Зофіі Балдыгі у беларускім перастварэнні. А мы, сябры, працягваем разгаворваць мову, працягваем выпрабоўваць магчымасці беларускага перакладу, перакідвацца паўзверх усіх межаў знаходкамі ў сваёй творчасці. До сустрэчы.